На першы позірк гэта звычайны раварыст, якіх тысячы на еўрапейскіх дарогах. Але ёсць адна невялічкая акалічнасць. Том Девіте сляпы. Сёння ён ездзіў вырашаць справы ў Брусэль, які за 20 кіламетраў ад ягонай роднай вёскі. Для мяне адкруціць педалі на адлегласць больш як 20 кіламетраў гэта натуральна выклік самому сабе. Але я адчуваю сабе цалкам пазітыўна, бо здольны гэта зрабіць абсалютна самастойна, без суправаджэння. Гэта даўно было маёй мараю, якая ўрэшце стала рэальнасцю. Немагчыма, цуд, магчыма і зусім не цуд. Проста бельгіец дасканала авалодаў так званым метадам рэхалакалізацыі, ды лічыцца найлепшым рэхалакалізатарам у Еўропе. За спіною ў яго месяцы напружаных трэніраванняў і ніякіх прыладаў. Я раблю такі своеасаблівы шчаўчок задняю часткаю языка па паднябенні, вось так. Гук скіроўваецца вонкі, адлюстроўваецца ад нейкага аб'екта і вяртаецца. Гэта інтэрпрэтуюць мае вушы ды мозг, фармуючы ў ім пэўны вобраз. Вобразы ад аналізу гукавых хваляў у бельгійскага унікума настолькі выразныя, што праз 5 хвілінаў гутаркі наогул забываеш, што твой суразмоўца нічога не бачыць. Гэтае аўта мае двое дзвярэй з гэтага боку, двое з другога, тут багажнік. Гэта 5-дзверная мадэль, паводле гукаў хутчэй за ўсё Мерседес. А вось гэта аўтамабіль для дастаўкі замоваў, бо з невялічкім грузавым аддзяленнем. Вось тут дрэва, а вось тут слупок, і яшчэ адзін слупок, і яшчэ адзін слупок. Сёлета найлепшы рэхалакалізатар Еўропы плануе набыць сапраўдны горны ровар і пакарыць адну з вяршыняў суседняй Францыі. Але гэтая мара Тома не адзіная. Мая найвялікшая мара паспрыяць таму, каб гэты метад распаўсюджваўся як мага хутчэй па ўсім свеце, ды з дапамогаю гэтага рэпартажу знайшоў свой водгукі ў Беларусі. Я быў бы надзвычай шчаслівы. Зацікаўленых асобаў Том просіць звяртацца да яго па-ангельску альбо нідэрландску на гэтую электронную скрыню, з якой Том, дарэчы, спраўляецца самастойна. Крыху дапамагае яму адмысловая праграма агучвання тэксту. Тома Девіте яго суайчыннікі часта называюць Бэтменам, ці чалавекам, які бачыць у цемры. Але бачыць у цемры яму дапамагае не толькі суперсучасны метад эхалакалізацыі, яму дапамагае прага да жыцця, якое Том любіць не менш, чым тыя, хто бачыць свет ва ўсіх яго колерах. Але Сіліч — аб'ектыў.